Мінскае Дынамо у 85-м годзе у чэмпіянаце Саюза пасля 5-го месца летась цяперака ўзяла драўляныя медалі, заняўшы 4-е месца, што выводзіла каманду Кубак УЕФА. У новым сезоне 86-го года каманда няўдала пачала чэмпіянат, вылецела ў чвэрцьфінале Кубка Саюза ад Спартака, а ва ўнутраным спаборніцтве пад канец чэрвеня мела толькі 5 перамог, 2 нічыі і 7 паразаў. У тым ліку былі разгромы ад адэскага Чарнаморца і маскоўскага Тарпеда. Сярод поспехаў, калі так можна сказаць, былі хатнія перамогі над маскоўскім Дынамо 27 красавіка на другі дзень пасля Чарнобыля і маскоўскім Спартаком 2 траўня, а таксама гасцявая перамога над ленінградскім Зенітам. Веніамін Арзамасцаў быў заменены на Івана Савосцікава, які разам з Арзамасцавым быў яшчэ ў штабе Эдуарда Малафеева і працаваў у Дынамо ўжо 8 гадоў. Цікава, што ў 82-м годзе Савосцікаў сустрэўся з малавядомым трэнерам Абердзіна, шатландцам Алексам Фергюсонам падчас трэнерскай стажыроўкі ў Твенте. Каля месяца беларус жыў з шатландцам і ездзіў з ім па Нідерландах і Бельгіі. Савосцікаў зачараваў Фергюсона беларускім салам, што прывёз з сабой з радзімы. Як і Фергюсон, Савосцікаў любіў натуральныя прадукты і меў звычку святкаваць перамогі не алкаголем, а кефір. Зрэшты, змена трэнера не паўплывала на вынікі каманды. Да старту ў Еўракубках тая толькі двойчы перамагла, двойчы прайграла, рэшта нічыйныя вынікі. Больш паспяховым быў выступ у Кубку Саюза, дзе ў чэрвені разграмілі армянскі Котайк Абовян 2-го дывізіёна 4-1 у Мінску, а ў жніўні адолелі ў гасцях ленінградскі Зеніт. Адзіны гол забіў Сергей Гоцманаў. Чвэрцьфіналы мусілі адбыцца ўжо вясною наступнага 87-го года. Калі хочаце даведацца, ці здолела Дынамо выйграць кубак і зноўку трапіць у Еўропу, стаўце падабайкі. 30 падабаек, і я зраблю відэа пра наступны выступ мінчукоў у Еўракубках. Супернікам у Кубку УЕФА стаў добра знаёмы угорскі клуб Раба Эта з горада Дзьор. 3 гады таму беларусы літаральна знішчылі венграў, у гасцях разграміўшы 6-3 з хэт-трыкам Віктара Сокала, а ў Менску перайгралі 3-1 з дублем таго ж Сокала. Таму, здавалася, можна спакойна праходзіць далей. Але з таго часу у абедзвюх супернікаў засталася толькі па 5 футбалістаў з таго двубою. Беларусы не маглі разлічваць на траўмаванага Гоцманава і дыскваліфікаванага Алейнікава. Савосцікаў выставіў наступны склад: капітан Іван Жекю, Сергей Бароўскі, Юры Курненін, Віктар Янушэўскі, Юры Трухан, Андрэй Загмантовіч, Александр Дазмараў, Александр Кістень, Александр Мятліцкі, Віктар Сокал і Георгій Кандраціў. Галоўны трэнер Раба казаў перад гульнёй, што трэба як мага хутчэй забыцца на тыя 9 галоў 3гадовай даўніны, што забілі ім мінчукі. Але, як паказала гульня, венгры іх, можа, і забыліся, але добра разабралі, чаму яны іх прапусцілі. І калі тады беларусы разрывалі суперніка на контратаках, то цяперака ўжо угорцы рабілі тое самае. На 18-й хвіліне Хайсан трапна ляснуў здалёк і заспеў знянацку Жекю, што нават не зарэагаваў 0-1. Пад канец тайма Юры Курненін няўдала перарваў перадачу штрафную. Отта Сабо падвоіў перавагу гасцёў, але ўжо праз меней чым 20 секунд захварэўшыя на пана венгры прапусцілі хуткую атаку Дынамо. Загмантовіч адквітаў 1 мяч. Пасля перапынку беларусы пабеглі забіваць другі гол, а зніякавеўшыя венгры толькі адбіваліся. І праз 5 хвілінак Георгій Кандраціў расстраляў браму угорцаў 2-2. Дынамо ціснула надалей і пайшло за перамогай. А праз гадзіну гульні венгры зноўку забілі на контратацы. Трапны закід наперад, смяшчэнне ў цэнтр і удар. Жекю зноўку не ўратаваў, абаронца толькі назіраў 2-3. І зноўку беларусы пайшлі адгульвацца, але рабілі тое ўжо трохі па інерцыі. Кандраціў забіў, але зрабіў тое з аўсайду, хоць мог пакінуць мяч і Загмантовічу. А пад канец гульні мінчукі зноўку далі ляпаса. І імклівы Отта Сабо зрабіў дубль. Абарона Дынамо нагадвала саломенную страху, што працякае. 2-4. Па разу беларусаў пабачылі 23 тысячы гледачоў. Пасля гульні дынамаўцы не прыйшлі на прэс-канферэнцыю, а з трэнераў да журналістаў выйшаў замест Савосцікава Міхаіл Вергіенка. Планы нашыя не ажыццявіліся, надзеі не спраўдзіліся. Каманда згуляла на рэдкасць слаба, з найгрубейшымі памылкамі ў абароне, ды і ў нападзенні не было патрэбнай моцы. Вядома, адбілася адсутнасць дыскваліфікаванага Алейнікава і траўмаванага Гоцманава.
Але, відаць, нам трэнерам не ўдалося да канца развеяць атмасферу спакойнага самазадаволення, выкліканую прыемнымі ўспамінамі пра мінулыя сустрэчы з Раба Эта. Нехта з гульцоў так і застаўся ў палоне памылковых уяўленняў пра моц гэтай каманды. Супернікі тым часам выключна эфектыўна дзейнічалі на контратаках і скарысталі практычна ўсе свае шансы. Цягам матчу стала відавочна, нам неабходна ўзмацніць атаку. Але за кошт чаго? Не адкрыю вялікага сакрэту, калі скажу, што праблем са складам у нас шмат. Перад матчам у адказ у Дзёры наша становішча стала крытычным. Застаецца адно – зрабіць высновы, унесці карэктывы і пастарацца годна правесці гульню ў адказ. Да другой сустрэчы мінчукі не згулялі ніводнай гульні праз міжнародную паўзу, а Сергей Алейнікаў згуляў за зборную Саюза пад кіраўніцтвам Валерыя Лабановскага. Гульня з Ісландыяй скончылася ўнічыю 1-1. У асноўны склад на гульню Дзёры вярнуўся Сергей Алейнікаў, што стаў капітанам і замяніў Мятліцкага, а Дазмарова заменіў Павел Раднёнак. Патрэбна было забіваць тройчы. Савосцікаў перасабраў склад, цяперка зазвычай левы абаронца Юры Курненін гуляў вышэй у паўабароне. Яго месца заняў Зігмантовіч, якому дапамагаў Бароўскі. І менавіта гульня Курненіна прывяла да голу. Абгуляўшы суперніка, Юры трап нападаў у штрафную, дзе Павел Раднёнак адкрыў лік. Амаль адразу забіць другі мог Кандраціў, але схібіў. Пасля удару Алейнікава ратаваў брамнік угорцаў. Венгры выбегалі ў контратакі, але без свайго асноўнага нападніка Хайсана небяспекі ў іх не было. А ў бароне запанавала паніка праз бурапенны ціск мінчукоў. Шаліма, што выйшаў на замену, забіў за 13 хвілін да свістка, але з афсайду. Не здолеў забіць Зігмантовіч, Алейнікаў ляснуў у штангу. Дынамо атакавала ўсёй камандай да самага свістка, але болей забіць не здолела. Як і 3 гады таму, Дынамо Мінск перамагло ў Венгрыі, але пачуцці былі зусім іншымі. Першая гульня была па сутнасці вырашальнай. Венгерскія газеты былі шчырымі ў сваіх рэпартажах з гульні. Госцям патрэбна была толькі перамога з буйным лікам. Зыходзячы з гэта, Раба Эта і паспрабавала весці гульню на контратаках. Аднак першая палова сустрэчы перакрэсліла планы гаспадароў. Венгерскім футболістам прыйшлося абараняцца, а сіл на контратакі ў іх наўпрост не засталося. 5 мінскіх гульцоў паўабароны панавалі ў сярэдзіне поля. І таму да перапынку падзеі развіваліся ў асноўным па сцэнарыі беларусаў. Толькі нятрапныя ўдары дынамаўскіх нападнікаў не дазволілі мінскаму клубу адгуляць прапушчаныя ў першай гульні галы. Пасля перапынку, праўда, гульня стала больш ураўнаважанай. І венгерскім футбалістам удалося ў выніку па суме 2 сустрэч дабіцца агульнага поспеху. Але перамога мінчан у гасцях сведчыць пра немалыя магчымасці гэтай каманды. Угорцы заступілі ў наступным раўндзе італьянскаму Тарына, а ў фінале Кубку УЕФА у 2 сустрэчах выніковую перамогу атрымаў шведскі Гётеборг, адолеўшы шатландскі Данді Юнайтед. Да канца восені Дынамо атрымала 3 перамогі і яшчэ тройчы прайграла, заняўшы выніковае толькі 10-е месца. Найлепшым снайперам мінчукоў у чэмпіянаце стаў 3-й сезон запар Георгій Кандраціў 13 галамі. Адзіным шляхам у Еўракубкі заставаўся Кубак Саюза. Паставце падабайку гэтаму выпуску і націсніце на званочак, каб не прапусціць наступнае відэа. Ну а пакуль.